Другі адкрыты рэспубліканскі чэмпіянат нямецкіх курцхараў па балотнай дзічыне СОЖ-2015 сабраў сапраўдных фанатаў сваёй справы, людзей, апантаных запалам палявання. Безумоўна, галоўны герой спаборніцтваў курцхары. Усяго каля 50 элітных сабак з Беларусі, Украіны і Расіі. Курцхара, або нямецкая караткашэрстная гоншая, ці па-руску лягавая, мае розныя інтэрпрэтацыі сваёй назвы. Аднак найбольш распаўсюджанай прынята лічыць ад слова ляжаць. Раней падчас палявання сабакі клаліся на зямлю такім чынам, што паляўнічы мог накрыць іх разам з дзічынай сеткай. Дарэчы, стойка курцхараў з'яўляецца адным з ключавых пунктаў ацэнкі і сучасных спаборніцтваў. Лежачая стойка трансфармілася болей эстэтычную стойку, скульптурную, такую, можна сказаць, когда сабака вообще ні единого движения не делает. Вот вы подходите к ней, скажем, там, метров 50, 100, можете идти 5 минут, она не сдвигается. Она вот показывает скульптурно вам и своим носом, где находится эта птица. Нюх, хуткасць і манера пошуку, стойка, тыповасць стылю, пастаноўка і паслухмянасць. Дзеянні сабакі ацэньваюцца па шэрагу самых розных крытэрыяў адразу некалькімі экспертамі. Падчас спаборніцтваў сабака і паляўнічы разумеюць адзін аднаго дзякуючы жэстам, міміцы, а часам здаецца і нейкай унутранай сувязі. Сабака шукае не падсадную птушку, а жывую дзічыну, што стварае пэўныя цяжкасці, бо нельга загадзя прадугледзіць яе наяўнасць. Таксама многае залежыць ад надвор'я, якое можа перашкодзіць пошукаваму працэсу. Аднак удзельнікі спаборніцтва упэўненыя. Сабака павінен умець працаваць у любых умовах. У меня младший мой пёс, вот в прошлом году действительно ему удалось завоевать переходящий приз, который был учреждён. Доля везения, безусловно, тут присутствует. С другой стороны, ну, я хочу сказать, что побеждают сильнейшие достойные собаки. То есть подготовленная сильная собака, шансов у неё гораздо выше показать достойный результат. Паляванне з сабакам у нашай краіне, як і ў суседніх, карыстаецца асаблівай папулярнасцю. Гэта ў першую чаргу эстэтыка. Нажыва сыходзіць на другі план. Варта адзначыць, што на чэмпіянаце СОЖ-2015 ніхто не страляў і ўсе птушкі засталіся цэлымі. А госці і арганізатары ў сваю чаргу вельмі задаволенымі. Я думаю, што те мерапрыяцтвы, которые мы правілі на Гомельшчыне, сплотят не только наших охотников, не только тех гостей, которые приехали на сегодняшний день к нам, но и в целом будут способствовать укреплению и мира, и дружбы. Мы рады всем в целом и расширению связи, и укреплению дружбы, добрососедства. Вероника Ворошилина, Максим Савин, Валера Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».